Бо мы были они горячие, они теплые. Они горячие, они холодные, только теплые. Єсус кличе нас да штосьці іншага. Гарачым быць – гэта быць праўдзівым. Мы вчора на канцэрце казалі аб Давідзе. Паглядзіце, гэты чалавек вызнаў свой грэх, пра які мы чытаем у Евангелі. Але таксама гэты чалавек умеў выказаць сваю радасць праз малітву, танцуючы перад Панам Богам. Калі мы цёплыя, наша вера не толькі нас адпіхвае ад Бога, але іншага чалавека. Ведаеце, часамі са слязамі чалавек глядзіць на тое, што людзі праходзяць абыякава каля касцёла альбо царквы і ідуць на вёсцы да якой-небудзь бабкі Фёклы, якая умее дапамагчы сваімі загаварамі. Чаму так сталася? Сталася гэта за нашай веры, бо мы не былі гарачыя. Людзі не прыходзяць да касцёла, просячы аб малітве, альбо прыходзяць, але дадаткова яшчэ ідуць да гэтых людзей, якія выкарыстоўваюць загавар. Калі б мы гарачыя, было б інакш. Людзі прасілі нас аб малітве, бо верылі ў тое, што Езус можа дапамагчы ім. Бо мы былі прыкладам, будуючы на Хрысце, прыцягвалі б іншых да Яго. Можна сказаць, прыкладам такой гарачыні ёсць такая гісторыя. Была адна манахіня, якая мела асродак для дзяцей маленькіх, якія былі пакінуты праз бацькоў. І вось яна паехала за пакупкамі. На бусе паехала, купіла гаспадарчыя рэчы, харчовыя рэчы. І як дзеці былі малыя, купіла таксама 2 гаршкі. Начных звычайных 2 гаршкі. Едзе назад, скончыўся ёй бензін, яна стала глядзець да запраўкі 800 метраў, каністры ў яе таксама не было. Яна ўзяла гэты гаршок і на запраўку пашла. Наліла туды бензіну, ідзе з гэтым гаршком назад, стала і залівае яго з гаршку, уявіце, з звычайнага начнога дзіцячага гаршку залівае у бак. Ніхто не ведае што. Праязджае мэр з 600, адчыняецца акно, мэр горада на яе глядзіць і кажа: «Сестра, ведаеце, я не прыхільнік вашых поглядаў, але прыклад ваш дазваляе мне поверыць у таго, каму вы служыце. Прыклад вашай веры, не наколькі моцная ваша вера». Езус сёння нам кажа: маючы вушы, няхай слухае. Мои дарагія, чуць і слухаць – гэта розныя рэчы. Чуць – гэта прымаць інфармацыю. Слухаць – гэта прымаць трансфармацыю. На жаль, у большасці мы толькі чуем. Мы прымаем інфармацыю, мы шмат ведаем. Калісьці Езус прыйшоў да Пятра і спытаўся: «За каго мяне людзі ўважаюць? Хто я для людзей?» Што сказаў Пётр? «Ты ёсць Месія, Сын Божы». Калі б зараз прыйшоў Езус, мы б сказалі: «Ты эсхаталагічная крыніца» і гэтак далей, гэтак далей. І Езус бы паглядзеў і сказаў: «Што? Мы вельмі шмат ведаем, але часамі не верым у тое, што ведаем. Ведаем, але жывём і так, як нам хочацца. Мы не хочам змяняцца, а Езус хоча праз гэтае звычайнае Божае Слова нашай трансфармацыі, перамены. Прыпомніце сабе часы, калі вас яшчэ не было, нас таксама. Калі людзі, маючы адно святое пісанне альбо малітоўнік, гэта можна ўбачыць у старэнькіх бабушак. Мы з іх часамі смяёмся, але паглядзіце на іх. У іх спеўнікі ад рукі напісаныя. Таксама і святое пісанне было напісанае ад рукі. Было адно святое пісанне на ўсю вёску, але яго ведалі ўсе. Зараз у нас у кожнага дома ёсць гэтае Слова Божае. І часамі мы гэты фундамент не хочам нават адчыніць. Езус кажа: «Слухайце, змяняйцеся. Дайце мне ўвайсці ў вашае жыццё». Што ён сказаў? «Адчыніце дзверы, у якія я стучу, каб я мог увайсці, каб я мог табе сказаць, што я люблю цябе, каб я мог змяніць твоё жыццё, і каб ты пазней, будуючы сваё жыццё на мне, мог змяніць жыццё іншых людзей». Езус заўсёды паслугуецца людзьмі. Яго рукі і ногі, паглядзіце, прыбіты да крыжа. Вашыя рукі і ногі ёсць яго рукамі і нагамі. Вы павінны ісці ў сваё асяроддзе
і абвяшчаць таго, на кім вы будуеце сваё жыццё, хто ёсць вашым фундаментам. Кожны дзень вашага жыцця ёсць гэтай цэглай, якую вы на гэты фундамент кладзеце. І ад вас залежыць, ці гэтая цэгла будзе трывалай, ці гэтая цэгла будзе крухай. Ці ваш дом выстаіць перад навальніцамі праблемаў, ці ён паваліцца ад звычайнага маленькага ветру. Ад вас залежыць, куды вы і за кім пойдзеце. Агляніцеся навокал, хто ёсць вашымі сябрамі. Задайце сабе пытанне, на чым я будую сваё жыццё. Ці Езус Хрыстус сапраўды ёсць гэтым фундаментам? Зрабіце вопыт над сваімі сябрамі. Позвоните калі-небудзь ім у 3 гадзіны ночы і попросіце з вами прайсці 5 кіламетраў дзе-небудзь. І вы даведаецеся, хто ёсць ваш сябра. А Езус Хрыстус ёсць даступны 24 гадзіны ў суткі. Ён заўсёды чакае, толькі ад нас залежыць, ці я адчыню гэтае сэрца, ці я дам Богу ўвайсці ў маё сэрца, каб змяніў мяне. Ці я скажу, будь маім панам, будь маім валадаром, будь маім жыццём. Мы ўчора разважалі, у чым ёсць сэнс нашага жыцця. Часамі мы скардзімся, Божа, ты клічаш мяне да жыцця хрысціянскага. Ты даў мне вочы, але ты мне забараняеш некаторыя рэчы глядзець. Ты даў мне пачуцці, але я не магу некаторыя пачуцці перажываць, бо ты мне забараняеш. Ты даў мне сэрца, але я не магу сяго любіць. А Бог кажа штосьці іншае. Я даў табе вочы, каб ты пабачыў, які прыгожы ёсць гэты свет, каб ты пабачыў прыгажосць майго стварэння, каб ты пабачыў іншага чалавека. Я даў табе сэрца, каб ты любіў мяне і іншага чалавека і кожнае стварэнне. Я даў табе пачуцці, каб ты мог смяяцца, каб ты радаваўся, каб ты мог плакаць, каб ты мог перажываць. Для цябе я стварыў неба і зямлю. Цябе я учыніў панам гэтага свету. Але ты здрадзіў мяне ў Эдэне, ты забіў свайго брата. Ты учыніў гэты патоп, ты прыбіў мяне да крыжа, з якога я кожны дзень кажу табе, што я цябе люблю. Бог прагне, каб мы былі сабою, каб мы умелі плакаць, калі нам дрэнна, каб мы умелі радавацца, калі нам радасна. Часамі мы кажам, што ў нас ёсць унутраная радасць нашай веры, не? І на Вялікдзень гэта можна бачыць, калі ксёндз скажа «Христос уваскрос», усе кажуць «Сапраўды уваскрос». Уся радасць. Гэта дзень, калі Бог аддаў за нас сваё жыццё. Мои дарагія, Езус сёння вам кажа адвагі. Будьце мужнымі, не змяшайцеся з шэрасцю натоўпу, будьце іншымі, будьце моцнымі. Ідзіце, бо я даў вам прыклад, я перамог гэты свет. Я ёсць дарога, ідзіце па гэтай дарозе. Я ёсць праўда, верце ў гэту праўду. Я ёсць жыццём, жывіце мною, будуйце на мне, кажа Езус. Амин. Дякую велике, отец Павел. Калі ласка, паважаныя, можна задаць пытанні да нашага дакладчыка, да айца Павла, які дзяліўся зараз з намі сваёй верай, сваім досведам. І я думаю, што ён задаволены з таго, што ён можа быць зараз святаром, альтер Христус, другім Христом, а не банкірам. Калі ласка, падымаем руку, падыходзім бліжэй, задаем сваё пытанне. Як заўсёды у нас лес рук. Дзякуй вялікі, усіх вас адразу не магу папрасіць, каб задавалі пытанне. Па аднаму ніхто не адважыцца. Падзялюся з вами такім сваім досведам. У нас было таксама наше такое мерапрыемства парафіяда. І трэба было маляваць рысунак. Тэма была вера, надзея, любоў.
І тое, чым отец Павел казаў, што мы павінны жыць сённяшнім днём, гэтым тым, што адбываецца ў нашым жыцці. І адна парафія намалявала такі рысунак, вялікі крыж і розныя прадстаўленні веры, надзеі, любові. Вера, вядома, намалявалі, як чалавек моліцца. Любоў там закаханых двух людзей, мужа і жонку, а надзея стол, чалавек, які там у роспачы, невядома, што рабіць, і яны тлумачаць, кажуць, што гэты чалавек не падрыхтаваўся да экзамена, але у яго ёсць надзея, што пан Бог яму дапаможа. Так яны вытлумачылі. Таму зараз падзякуем айцу Паўлу яшчэ раз, дзякуй вялікі за тое, што вы былі з намі, за гэтае сведчанне веры. Я думаю, што гэтае зерне Божае Слова, якое вы сягоння сеялі сярод нас, яно дасць багаты плён. І гэты плён будзе радаваць не толькі мяне, але таксама усіх нас. Дзякуй вялікі. Давайте мы ласка яшчэ на заканчэнне разам помолимся, як нас навучыў Езус Христос. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди благодать Твоя, будь воля Твоя, як в небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в искушение, але избав нас от злого. О 11 гадзіне распачнецца прэзентацыя нашых дыяцэзій і першая прэзентацыя сваіх святых месцаў, санктуарыяў прадставіць для нас Віцебская дыяцэзія. О 11 гадзіне прашу аб пунктуальнасці, каб нам быць сапраўды такімі, быць заўсёды на пагатове. Зараз ёсць крыху вольнага часу. Поздно задавать вопросы. Ноги, что треба сунуться.